Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Барабанны дробат. О, паглядзіце, гэта шаравы аркестр. Абажаю іх музыку. Вітаю, Пакаё. Вітаю! Прыйшоў паслухаць, як грае шаравы аркестр? Оу, перапрашаю, Пакаё. Відаць, Пакаё хоча паслухаць. Я лепш памаўчу. Глядзіце, тут пата. У сэнсе, глядзіце, тут пата. Здаецца, нехта ідзе. Хто гэта можа быць, Пакаё? Можа, нехта з вас скажа, Пакаё, хто ідзе? Слоня! Слоня! Так, гэта слоня. Вітаю, слоня. Я забыўся. Прабач. Музыка! Здаецца, аркестр проста скончыў граць. Баюся, яны ўжо пайшлі, Пакаё. Так, вельмі сумна. Музыка была прыгожая, праўда? Яшчэ! Наўрад ці аркестр хутка вернецца. Так, ведаю. А можа, ты сам прыдумаеш, як зайграць музыку, Пакаё? О, бачу, Пакаё нешта прыдумаў. Оу, глядзіце, Пакаё прынёс музычныя інструменты. Пара талерак, барабан і труба. Зусім як у шаравога аркестра. Якая цудоўная думка. Вы і самі можаце граць музыку. Музыка! Гучыць не надта добра, Пакаё. Паглядзіце, а хто тут? Гэта Сонечка. Вы разбудзілі яе? Здаецца, Сонечку разбудзіў гэты шум. У сэнсе, гэта цудоўная музыка. Прабач, Сонечка. Ну, можа, гэта гучала не зусім як у шаравога аркестра. Але каб граць як яны, ты мусіш шмат практыкавацца, Пакаё.
Няма музыкі. Пакаё, ведаеш, табе не патрэбны інструменты, каб граць музыку. Музыка вакол нас. Прыслухайся на хвілінку. Ці хтосьці з вас дапаможа пакаё? Што гэта? Так нагадвае музыку. Сонечка! Сонечка! Так, пата, цяпер і ты зразумеў. Менавіта, слоня, працягвай. Бачыш, пакаё? Так, проста паслухайце сябе. Ух ты! Як думаеш, шаравы аркестр хоча граць разам з табой і тваімі сябрамі, пакаё? Цяпер бачыш, можна так па-рознаму граць музыку. Грайце разам, чаму не? Віншуем, пакаё! Бывайце, убачымся! Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Міхаілу Анфімаву, Алесі Мірону Савановічам, Кацярыне Варажун, Лявону Спірыдонаву, Сергею Адзянцу, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Сергею Еніну, Міхасю, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.